вечар, шановныя сябры. Мы вельмі рады сустрэцца з вами ў гэтай утульнай залі Купалаўскага тэатра, якая сабрала нас на ўрачыстай цырымоніі ўзнагароджання 5-го рэспубліканскага конкурсу тэатральнага мастацтва «Нацыянальная тэатральная прэмія 2018 года». Прызнацца, мы не вельмі часта сустракаемся ў такой кампаніі. І гэта выдатная нагода падыскутаваць у гэты вечар на тэму «Нашае жыццё ў мастацтве», напоўніўшы яго рознымі думкамі, меркаваннямі і сцвярджэннямі. Вось вы. Вы. Ой, не, даруйце, не вы. А дзе гэты тэмпераментны артыст, які зараз у фае быў такім актыўным і запальчывым? Дык вось жа ён. Ну так, менавіта вы. Вы. Ну ці можна вас запрасіць падняцца да нас на сцэну? Так, калі ласка. Так, конечно. Ну, до нас на ўзровень. Вось. Цяпер на сцэне у вас ёсць магчымасць выказацца. Але спачатку мы мусім прадставіцца. Марта Голубева. Давайте я на права гостя. Можно? Конечно. Павел Харланчук. Марта Голубева. Валянціна Гарцуева. Вядучы сённяшняга вечара. А таксама побач з намі правядуць гэты вечар. Балетная трупа тэатра сучаснай харэаграфіі. Найлепшыя спектаклі самых розных відаў тэатральнага мастацтва прымалі ўдзел у конкурсе. 48 спектакляў былі намініраны для атрымання нацыянальнай прэміі Беларусі. 5 складаў журы абіралі пераможцаў у намінацыях секцыі тэатра драмы, музычнага тэатра, тэатра лялек, секцыі эксперыментальнага тэатра, а таксама па агульным намінацыям для ўсіх відаў тэатральнага мастацтва. Найлепшы спектакль па творы сучаснага беларускага аўтара і найлепшы спектакль для дзяцей і юнацтва. Найлепшыя спектаклі сёння атрымаюць дыплом лаўрэату, прыз конкурсу і грашовая прэмія. Нас чакае насычаны нечаканасцямі вечар. Дык пра што вы хотели поговорить, Павел? Давайте поговорим, давайте. Может быть, я затягну час, але давайте поговорим. Вы, як вы сказали, мы сапраўды сустракаемся вельмі рэдка разам. І я думаю, нам ёсць пра што паговорыць. Ну, давайте, прынамсі, паговорым пра тое, які мусіць быць тэатр. Ці павінен ён быць увогуле. А калі павінен, дык які там музычны, драматычны, тэатр лялек, я не ведаю, эксперыментальны, дакументальны, оперы ці балета ўжо трэба даўно ўжо вызначацца, альбо тое, альбо іншае. Які тэатр у наш час пануючай віртуальнай рэальнасці здольны абудзіць сэрца гледача. А яшчэ я хочу паговорыць пра нашу зямельку, пра тых, хто жыве на нашай зямлі, пра нашых продкаў, пра бацькоў нашых бацькоў, пра тое, што хутка Новы год я б хацеў. Так, калі сканчваюцца словы, пачынаецца музыка. Для абвяшчэння вынікаў у намінацыях секцыі музычнага тэатра на сцэну запрашаюцца члены журы нацыянальнай тэатральнай прэміі, артыстка беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра, народная артыстка Беларусі Наталля Гайда. І мастацкі кіраўнік беларускай дзяржаўнай філармоніі, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Юрый Гільдзюк. Добрый вечер, шановное господарство. Мне пашанцавала першаму абвясціць намінантаў у найлепшай жаночай ролі у музычным спектаклі. Марыя Швядко, Ізольда ў спектаклі «Трыстан і Ізольда», беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Маргарита Александрович, Ганна Главары
у спектаклі «Вясёлая ўдава» Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Вікторыя Каралёва, Ранеўская у спектаклі «Вішнёвы сад» Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Святлана Мантіеўская, Діяна Гудман у спектаклі «Недалёка ад нормы» тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Ксенія Харашкевич, Каталіна у спектаклі «Жарсці па цілю» тэатр Геннадзя Гладкова. Кацярына Галаўлёва, Флорыя Тоска у спектаклі «Тоска» Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Ірына Яромкіна, Байджан у спектаклі «Каханне і смерць» Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Что? Объявляю? Волнуюсь. Не хвалюйтесь, калі ласка. За выкананне ролі Байджан у спектаклі «Каханне і смерць» узнагароду атрымлівае Ірына Яромкіна, Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. У номінацыі «Найлепшая мужчынская роля» у музычным спектаклі прадстаўлены Артём Хамічонак, Трыстан у спектаклі «Трыстан і Ізольда», Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Андрэй Логвінаў, Даніла Данілавіч у спектаклі «Вясёлая ўдава», Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Александр Місіюк, Ермалай Лапахін у спектаклі «Вішнёвы сад», Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Дмітрый Якубович, Дэн Гудман у спектаклі «Недалёка ад нормы», тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Артём Пінчук, Габа Гудман у спектаклі «Недалёка ад нормы», тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Дмітрый Якубович, Ціль Улленшпігель у спектаклі «Жарсці па цілю», тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Александр Осіпец, Ламе Гудзак у спектаклі «Жарсці па цілю», тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Эдуард Вайнілович, Рыбнік Йоста Гудзак у спектаклі «Жарсці па цілю», тэатр Геннадзя Гладкова, тэрыторыя мюзікла. Владимир Громов, Марсель у спектаклі «Богема», Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Юрий Ковалёв, Азер у спектаклі «Каханне і смерць», Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. За выкананне ролі Марселя у спектаклі «Богема» узнагароду атрымлівае Владимир Громов, Нацыянальны акадэмічны вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь.
гаспадарства у номинации «Наилепшая работа сценографа в музычном театре» представлены спектакли Андрей Миранков, спектакль «Трыстан и Изольда», Белорусский державный академичный музычный театр, спектакль «Недалеко от нормы», театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла, спектакль «Жарсти по тилю», театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. Любовь Сидельникова, спектакль «Вишневый сад», Белорусский державный академичный музычный театр. Александр Костюченко, спектакль «Тоска», Национальный академичный Великий театр оперы и балета Республики Беларусь. За найлепшую работу сценографа у музычным театре узнагароду атрымлівае мастак-пастаноўшчык Александр Костюченко, спектакль «Тоска», режиссер-постановщик Михаил Панжавидзе. Спасибо за доверие. Служу Его Величеству зрителю и нашей Родине. У номинации «Наилепшая работа постановщика в музычном спектакле» представлены заслуженный деятель мастацтва Российской Федерации Николай Андросов, постановщик спектакля «Трыстан и Изольда», Белорусский державный академичный музычный театр, постановщик спектакля «Веселая удова», Белорусский державный академичный музычный театр. Сергей Микель, балетмайстер спектакля «Вишневый сад», Белорусский державный академичный музычный театр. Анастасия Гриненко, режиссер спектакля «Недалеко от нормы», театр Геннадия Гладкова, территория мюзика, режиссер спектакля «Жарсти по тилю», театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. Дмитрий Якубович, хореограф спектакля «Жарсти по тилю», театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. Михаил Панжавидзе, режиссер-постановщик, автор «Светлобога» решения у спектакле «Тоска», Национальный академичный Великий театр оперы и балета Республики Беларусь. Александра Тихомирова, хореограф, балетмайстер, постановщик спектакля «Ор и Ора», Национальный академичный Великий театр оперы и балета Республики Беларусь. За найлепшую работу постановщика ў музычным спектаклі узнагароду атрымлівае балетмайстер Сергей Микель. Спектакль «Вишневый сад», Белорусский державный академичный музычный театр. У номинации «Наилепший спектакль у жанре оперета, музычная комедия, мюзикл» были представлены наступные спектакли. «Трыстан и Изольда», Алан Симон, паводле пьесы Жозефа Бэдзе, Белорусский державный академичный музычный театр. «Веселая удова», Франц Легар, Белорусский державный академичный музычный театр. «Недалеко от нормы», Том Кит, Брайан Йорки, театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. «Жарсти по тилю», Геннадий Гладков, паводле пьесы Рыгора Горына, театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. Приз национальной театральной премии вручается спектаклю. Калі ласка. Приз национального театральной премии у номинации «Наилепший спектакль у жанре оперетта, музычная комедия, мюзикл» уручается спектаклю «Недалеко от нормы». Режиссер-постановщик Анастасия Гриненко.
театр Геннадия Гладкова, территория мюзикла. Можно? Извините, но я настолько в шоке. Честное слово, спасибо большое. Такая пафосная церемония, и все так очень красиво. А у нас спектакль абсолютно в разрыв, наверное, шаблонов. И мы даже и речь не готовили, потому что и постоять нам здесь было очень красиво. Поэтому спасибо всем большое. Не знаю, что сказать. Вот и Дмитрий, как руководитель, и хореограф, и исполнитель, еще что-нибудь, может, добавят. Потому что, мы гордимся нашей командой. Спасибо всем. Так интересно все. Просто, как Анастасия сказала, спектакль нетипичный для музыкального жанра у нас в Белоруссии. И мы бы хотели этим путем дальше следовать. И, конечно же, мы благодарим уважаемое жюри за вот такое принятое решение. Спасибо большое. Дякую за увагу. Гала, фондю, падебуре, падыша. Белькант, орес, ламент, ариетта. Свет оперы, свет балета, свет неверагодной прыгажости, свет гармонии, гуку, музыки, танцу. А давайте поговорим про тое, дзеля чаго трэба адмаўляцца ад жыцця, каб стаць балерынай. Не піць, не паліць, не есці. Трываць такую цяжкую, якая так знясілівае працу, працаваць да сёмага поту, да крывавых мазалёў, адмаўляцца ад усяго. Дзеля чаго? Калі вы хочаце паставіць нас у тупік сваімі пытаннямі, то мы поставим вас в тупик своим батманом. Ага. Да рэчы, кропка адліку гісторыі нацыянальнага тэатра оперы балета пачалася менавіта на гэтай самай сцэне ў сярэдзіне 20-х гадоў мінулага стагоддзя. Для абвяшчэння вынікаў у намінацыях найлепшы оперны спектакль і найлепшы спектакль балета на сцэну запрашаюцца. Старшыня журы секцыі музыкальнага тэатра, загадчык аддзела экранных мастацтваў Цэнтра даследавання беларускай культуры Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, кандыдат мастацтвазнаўства Антаніна Карпілава. І член журы секцыі музычнага тэатра, мастацкі кіраўнік Нацыянальна-акадэмічнага вялікага тэатра оперы і балета Рэспублікі Беларусь, народны артыст СССР, народны артыст Беларусі Валянцін Елизар'еў. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. На этот раз
были номинированы 2 оперных спектакля Большого театра Беларуси. Это опера «Богема» и опера «Тоска». В обоих случаях это музыка Джакомо Пучини. Пожалуйста, огласите. Прыз нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Найлепшы оперны спектакль» уручаецца спектаклю «Богема» Джакомо Пучини. Рэжысёр-пастаноўшчык Александр Цітэль. Нацыянальны акадэмічны Вялікі тэатр оперы і балета Рэспублікі Беларусь. Также были номинированы 3 балетных спектакля. Среди них 2 спектакля Большого театра Беларуси и 1 спектакль Музыкального театра Беларуси. Первый спектакль – это «Ор и Ора» Михаила Крылова. Второй спектакль – «Любовь и смерть». Музыка Паллада Бюльбюль-Оглы. Спектакль Музыкального театра «Вишневый сад» на музыку Георгия Свиридова, Петра Чайковского и Олега Ходоска. Прошу вас. Прыз нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Найлепшы спектакль балета» уручаецца спектаклю «Вишневый сад» па матывах п'есы Антона Чэхова. Балетмайстар-пастаноўшчык Сергей Мікель, Беларускі дзяржаўны акадэмічны музычны тэатр. Віншуем пераможцу. Спасибо большое. Для абвяшчэння пераможцы ў намінацыі «Мецэнат тэатра» на сцэну запрашаюцца старшыня Цэнтральнай камісіі па выбарах і правядзенню рэспубліканскіх рэферэндумаў Рэспублікі Беларусь Лідія Ярмошына і мастацкі кіраўнік Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы, заслужаны дзеяч мастацтваў Мікалай Пінігін. Призом 5-го республиканского конкурсу театрального мастацтва Национальной театральной премии у номинации «Меценат театра» узнагародживается. Наместник старшини правления открытого акционерного товариства «Банк Белвеб» Борисевич Анатолий Викторович. Спасибо, дорогие друзья. Спасибо, уважаемые члены жюри. Для нас очень почетно быть сегодня вместе с вами. И я уверен, что в будущем мы будем вместе постоянно. Спасибо. Quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli han solcato il cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che
senno spesso perdono, tu accogli i sospiri di chi sposima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso ascoltami. Luna, tu che conosci il tempo dell'eternità e il sentiero stretta della verità, fa più luce dentro questo cuore mio, questo cuore d'uomo che non sa che l'amore può nascondere il dolore come un fuoco che può bruciare l'anima. Luna, tu, quanti sono i canti che risuonano, desideri che attraverso i secoli han solcato il cielo per raggiungerti. Porto per poeti che non scrivono e che il loro senno spesso perdono. Tu accogli i sospiri di chi sposima e regali un sogno ad ogni anima. Luna che mi guardi adesso ascoltami, che l'amore può nascondere il dolore come un fuoco che può bruciare l'anima. Ma questo amore che respira il nostro cuore è la forza che tutto vuole illuminare. Only you can heal my soul. Артысты гэтага тэатра найчасцей застаюцца нябачнымі. Артысты гэтага тэатра ўсе багаці свайго унутранага жыцця, увесь тэмперамент і ўсе задумы перадаюць нежывому прадмету. Дозвольте, я хочу ведаць, дзеля чаго дарослыя людзі мыкаюць, гаўкаюць, курлочаць, свішчаць, вішаць і нават скуголяць. Навошта? І калі нежывы прадмет набывае неверагоднае падабенства з некай жывой істотай, пачынаецца дзіва. Цуд гэтага ажыўлення адрознівае мастацтва гэтага тэатра ад усялякага іншага відовішча. Тут артыст чарадзей. Для абвяшчэння вынікаў у намінацыях секцыі тэатра «Лялек» на сцэну запрашаюцца старшыня журы секцыі тэатра «Лялек», загадчыца літаратурнай часткі Беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек» Любоў Дзёмкіна і член журы секцыі тэатра «Лялек», галоўны рэжысёр Беларускага дзяржаўнага тэатра «Лялек», заслужаны дзеяч мастацтва ў Рэспублікі Беларусь Аляксей Ляляўскі. Добрый вечер. Гавкать не будем. Усім добрый вечер. Вітаем вас ад нашага самага парадаксальнага прадстаўніцтва секцыі тэатра «Лялек». Ну, па-першае, хацелася б сказаць, што тэатр «Лялек» сёння гэта неверагодная справа. Мы ўжо не кажам, што тэатр «Лялек» гэта толькі пра лялькі. Мы ўжо больш шукаем той адзіны тэрмін, які б аб'яднаў усё тое, што адбываецца зараз у тэатры. Гэта можа быць анімацыя, ажыўленне фігур, ці яшчэ што-небудзь. Тэатрызаўцы спрабуюць знайсці той самы адзіны тэрмін. Аднак
пакуль мы ў пошуках. Шкада, што ў існуючым палажэнні нацыянальнай тэатральнай прэміі, якую я зараз гляджу якраз, што нацыянальная тэатральная прэмія капіруе пэўныя аднолькавыя номінацыі як у драматычны тэатр, так і ў тэатр лялек. Хацелася б пабачыць больш такія номінацыі, як найлепшая анімацыя, найлепшае выкананне ролі, найлепшая музыка, найлепшы акцёрскі ансамбль. Усё часцей акцёр-лялечнік знаходзіцца на сцэне і грае, спаўняе адразу некалькі роляў. І часта адзін персанаж ажыўляецца дзякуючы некалькім людзям, некалькім акцёрам. І таму немагчыма суаднесці і ролю, і выканаўцу. І зараз увага. Журы вырашыла, што ў сфармуляваных палажэннем намінацыях найлепшая мужчынская роля і найлепшая жаночая роля вылучыць пераможцу немагчыма. Рашэнне было прынята аднагалосна. Ну а зараз афіцыйна. Ад журы, ад імя журы, прызначанага загадам Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь 20.09.2018 года. У номинации «Лепшая работа сценографа у театра лялек» представлены спектакли. Ольга Разумова, спектакль «Сестры Граи», Минский областный театр лялек «Батлейка». Татьяна Нерсисян, спектакль «Колядная история», Белорусский державный театр лялек. Спектакль «Пансион Бельведер», Белорусский державный театр лялек. Спектакль «Новая земля», Брестский театр лялек. И Татьяна Дивакова, спектакль «Плих и плюх», Гомельский державный театр лялек. Где все сценографы? Шукаем. Ну что, все готовы? Так, лауреатом конкурсу номинации «Найлепшая работа сценографа у театре лялек» становится Татьяна Нарсисян. Спектакль «Новая земля». Якуба Колос, режиссер Александр Янушкевич. Брест. У номинации «Найлепшая работа режиссера у театра лялек» представлены Игорь Казаков, спектакль «Синяя-синяя», Могилевский областный театр лялек. Евген Корняк, «Сестры Граи», Минский областный театр лялек «Батлейка». Александр Янушкевич, «Новая земля», Брестский театр лялек. Юрий Диваков, спектакль «Плих и плюх», Гомельский державный театр лялек. Чакши Фрахтнорекс, спектакль об оцене на досвідку, Гродненский областный театр лялек. Ну, тут уже богато. Кто? Лауреатом конкурса у номинации «Найлепшая работа режиссера у театре лялек» становится Юрий Диваков. Спектакль «Плих и плюх» поводле Вильгельма Буша. Гомель. День, добрый вечер, дякую великий. И я хочу одно только сказать. Костя Стешик, вертайся. Костя Стешик, будь здоров. У номинации «Лепший спектакль театра лялек» представлены спектакли «Синяя-синяя», Владимир Короткевич, Могилевский областный театр лялек. «Сестры Граи», Евген Корняк, Минский областный театр лялек «Батлейка». «Новая земля», Якуб Колос, Брестский театр лялек. «Плих и плюх», Даниил Хармс, Гомельский державный театр лялек. Ну и приз национальной театральной премии. Треба ж развернуть все предложение.
Прыз нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Найлепшы спектакль тэатра лялек» уручаецца спектаклю «Сёстры Граі», аўтар і рэжысёр Яўген Карняк, Мінскі абласны тэатр лялек «Батлейка». Маладзечна! Вялікі дзякуй за тое, што мы на гэтай сцэне, па-першае, а па-другое, хочу адказаць усім. Беражыце, цаніце, давайце працаваць маладзёжы, бо гэта варта. Для ўручэння спецыяльнага прыза ад грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз літаратурна-мастацкіх крытыкаў» за актыўнае асвятленне тэатральнага працэсу ў сродках масавай інфармацыі на сцэну запрашаецца доктар мастацтвазнаўства, прафесар, старшыня Беларускага саюза літаратурна-мастацкіх крытыкаў Рычард Смольскі. Добрый вечер, шановные коллеги. Безумоўна, галоўны творца на сцэне – гэта артыст, які выходзіць, стварае, радуе, уражвае і наогул заставляе нас радавацца жыццю. Таму, безумоўна, артысты былі, ёсць і будуць галоўныя стваральнікі сцэнічнага мастацтва. Але ёсць яшчэ адны ўдзельнікі творчага працэса, якія не выходзяць на сцэну, але тым не менш яны пішуць, яны занатоўваюць для гісторыі, для вечнасці наш бягучы, такі хуткаплынны тэатральны працэс. Гэта крытыкі, аналітыкі. І мне прыемна, што сёння сумесным рашэннем двух творчых саюзаў
Белорусского союза театральных деятелей и Белорусского союза литературно-мастацких критиков узнагароджваецца за актыўнае, таленавітае асвятленне вельмі складанага, але тым не менш цікавага сучаснага тэатральнага працэса Валентина Пепеляева. Калі ласка. Валентина превращается в Валентина, как всегда. Спасибо, вы мой хлеб, со святом. Подписывайтесь на издание нашего холдинга, идет подписка очень активно. Спасибо. Для абвяшчэння вынікаў у агульных намінацыях нацыянальнай тэатральнай прэміі «Найлепшы спектакль для дзяцей і юнацтва» і «Найлепшы спектакль па творы сучаснага беларускага аўтара» на сцэну запрашаюцца член журы секцыі агульных намінацый, актрыса Нацыянальнага акадэмічнага тэатра імя Янкі Купалы Юлія Шпілеўская. І старшыня журы секцыі агульных намінацый генеральны дырэктар кінастудыі «Беларусь фільм» Владимир Карачевский. Добрый вечер, уважаемые сябры. Добрый вечер. Маю гонор стоять на великой сцене судовной актрисы и хваляваться, обвешать пераможцев. В номинации «Найлепшы спектакль для детей и юнацтва» представлены спектакли «Под Шупаковым загадзе» Станислав Зельцер, Полесский драматычный театр «Город Пинск», «Старая чаровная каска» Дмитрий Голубецкий, Белорусский державный молодежный театр, «Колядная история» Чарльз Диккенс, Белорусский державный театр «Лялек», «Шаша з левого червяка» Алены Мальшевской, Гомельский державный театр «Лялек», «Лятучий корабель» Максим Дунаевский, Белорусский державный академичный музычный театр, «По Шупаковым загадзе» Могилевский областный драматычный театр. Прыз национальной театральной премии уручается спектаклю. Калі ласка. Я бы усім дала, не ведаю. Але прыз нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Найлепшы спектакль для дзяцей і юнацтва» уручаецца спектаклю «Колядная гісторыя» паводле Чарльза Диккенса. Рэжысёр Ігор Казакоў, Беларускі дзяржаўны тэатр «Лялек». Это генеральный директор театра «Лялек». Я думаю, что Климакова все ведают. Спасибо всем большое. И наступная номинация «Найлепшы спектакль па творы сучаснага беларускага аўтара». Представлены спектакли «Кропки на часовой восі» Дмитрий Богославский, Могилевский областный театр драмы и комедии имя Дуніна Марцинкевича, «Скарына» Миколай Рудковский и Саулюс Варнас, Могилевский областный драматычный театр, «Опиум» Виталь Королёв, Центр визуальных и выканальніцкіх мастацтваў Арт Корпорейшн, «Радзева прудок» Андрусь Горват, Национальный академичный театр имя Янки Купалы, «Дорожка моя» авторский моноспектакль Ивана Кирчука, Брестский академичный театр драмы имя Ленинского комсомола Беларуси, «Час секонд-хенд» Светлана Алексеевич, Минский областный драматычный театр, «Лятели Орели» Константин Сешек, Гомельский городский молодежный театр. Прыз национальной театральной премии уручается спектаклю. Прыз нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Найлепшы спектакль па творы сучаснага беларускага аўтара» уручаецца спектаклю «Кропки на часовой восі» Дмитрия Богославского, режиссер Татьяна Троянович, Могилевский областный театр драмы и комедии имя Дуніна Марцинкевича.
Спасибо большое. Я хочу поблагодарить Дмитрия Богославского за прекрасную пьесу, постановочную группу в лице Валентины Правдиной, Станислава Савостина и Валерия Султанова за работу, и Бобруйский театр и всю труппу за безграничное доверие. Спасибо. Великий дякую. Дякую журы, дякую постановчій групі і особисто Тетяні Траянович. Дякую калектыву тэатра. Гэта самы найлепшы падарунак, які толькі мог уявіць наш калектыў напярэдадні Новага года. Уважаемые сябры, яшчэ раз дазвольце павітаць вас і павіншавацца святам. У мяне есть мара, і я спадзяюся, праз некалькі год я смогу яе здзейсніць разам з вами. Я хацеў бы, каб у нашай Беларусі з'явілася кіно пра беларускі тэатр, пра яго акцёраў і пра тое, што мы можам. Са святам вас. Дзякуй вялікі. Колькі экспрэсій, колькі эмоцыяў. Але я хочу сказаць, што я не разумею. Не разумею, ўсё гэта трэба іграць неяк па-іншаму, разумееце, па-іншаму. Можа быць, неяк наадварот, там, дзе ведаеце, з-пад выпадверта злева направа, паспрабаваць неяк там па дыяганалі хіба што і штопарам у бок, можа быць, я не ведаю, з'явіцца залі на матаблоке, у ванні галяком, ці там у чорных акулярах, ці з процівагазам, можа, з агнетушителем. Не ведаю, гэта думка толькі. Для абвяшчэння... Ну, конечно. Для абвяшчэння
выніку ў намінацыі «Найлепшы эксперыментальны спектакль» на сцэну запрашаюцца член журы секцыі эксперыментальных спектакляў, прафесор кафедры майстэрства акцёра Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, заслужаны дзеяч мастацтваў Рэспублікі Беларусь, лаўрэат прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Лідзія Манакова. І старшыня журы секцыі эксперыментальных спектакляў, мастацкі кіраўнік Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі, заслужаны дзеяч мастацтваў Александр Гарцуеў. Ведаеце, здаецца, з противогазами ці з огнетушителями у нас було номіновано 4 спектаклі. Я маю на увазі номінація «Найлепший експериментальний спектакль». І ў гэтай номінацыі былі прадстаўлены спектаклі наступныя. «Бетон» Яўгена Карняга, Рэспубліканскі тэатр беларускай драматургіі. «Эдип» Софокла, Гомельский городский молодежный театр. «Декаданс» Оригами, Белорусский державный молодежный театр. И 4-й спектакль «Сестры Граи», зноў жа Яўген Карняг, Минский областный театр лялек Батлейка. А зараз чакаем вынік. У номинации «Экспериментальный спектакль» премию, национальную премию атрымлівае спектакль «Бетон». Автор и режиссер Яўген Карняг. Благодаря кому этот спектакль состоялся. Для ўручэння прыза натхнення ад Беларускага саюза тэатральных дзеячаў на сцэну запрашаецца заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь, драматург, старшыня Беларускага саюза тэатральных дзеячаў Алексей Дудараў. Добрый вечер, сябры, добрый вечер, коллеги. Вы ведаеце, на сцэну выходзяць тыя, каго мы чакаем. Кім захапляемся. Вы ж толькі бачылі 2 чароўных нашых вядучых. Але ёсць людзі, якія прысутнічаюць на сцэне, але ніколі не выходзяць, і нават на яе. І нават калі мы з імі сустрэнемся недзе ў горадзе, мы можам, ну хто ведае, той ведае, а глядач можа і не даведацца, хто яны. Беларускі саюз тэатральных дзеячаў гадоў 10 таму заснаваў гэты вось прыз, якую мы назвалі «Натхнення». Ён уручаецца арганізатарам тэатра, тым, каго мы не бачым, але уявіць тэатральнае мастацтва без іх немагчыма. Гэты прыз уже атрымалі нашы легендарныя дырэктары Эдуард Герасимович, Александр Козак, Яўген Клімакоў, Михась Шавель, загадчык літаратурнай часткі Віцебскага тэатра, легендарная таксама Света Дашкевіч. Аднак ёсць яшчэ катэгорыя тэатралаў, тэатральных дзеячаў, якія на сцэну з аднаго боку ніколі не выходзяць, а з другого боку могуць адначасова выйсці на сцэну у адзін і той жа час. Мало того, што ў розных тэатрах, мало того, што ў розных гарадах, нават у розных краінах. Гэта педагогі.
Я заўсёды адчуваю побач з сабой тых, хто мяне вучыў справе. Александра Ивановича Бутакова, Лилия Ефремовна Стасевич, Владимира Андреевича Маланкина, хоць ён не быў маім майстрам, але я лічу яго таксама сваім педагогам. Нашага легендарнага Іллю Кургана, Ілля Львович Курган. Ён таксама не быў маім педагогам, але на курсе вёў. Я не быў у яго групе. Гэта і Арон Маркович Першац, які выкладаў у нас, ну, усе людзі майго ўзроста ці старэйшыя, яны ведаюць, пра што я кажу. Дык вось, з ласкі аргкамітэта мы з мінулай тэатральнай прэміі гэты прыз будзем уручаць на тэатральнай прэміі. І аднагалосным рашэннем Рады Беларускага саюза тэатральных дзеячаў прыз натхнення 2018 уручаецца прафесару Беларускай акадэміі мастацтваў, заслужанаму дзеячу мастацтваў Рэспублікі Беларусь Лідіі Манаковай. Дякую. І все. А што ў нас адбываецца з драматычным тэатрам?
планы, справаздачы, службовыя лісты, вынікі сезону, акты спісання. Это не тое, пра што я. Я чайка. Таксама не тое. Я актрыса. Ну так. Не тое. Не тое. Я зразумеў, што цяпер трэба іграць не так, як раней. Трэба іграць іначай. Можа быць, настолькі інакш, што увогуле нічога не іграць. Можа быць, вось... Не, можна ўсё пакінуць, як раней. Разумееце, іграць так, як раней, але без акцёра, без рэжысёра, без сюжэта. Что вертолеты, микрофоны, экраны, там квадроциклы. А может быть, вот так играть и не играть. А может вот так вот ставить и в той же час не ставить. А может быть, Микола, ты слухаешь меня? Может быть, глядача запускать после спектакля. Ты поспеваешь? Ты поспеваешь за мной, за ходой моих думок? Я ж не поспеваю. Это ж, я ж не... Записывайте, коли ласка. Может быть, Микола, занеси за мной. Я вот думаю, может быть, сапраўды это выйсти глядача после спектакля. Для абвяшчэння вынікаў у номінацыях секцыі тэатра драмы на сцэну запрашаюцца. Член журы секцыі тэатра драмы, актрыса Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі, член Беларускага саюза кінематаграфістаў, народная артыстка Беларусі Тацяна Мархель і старшыня журы секцыі тэатра драмы, заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь, драматург, старшыня Беларускага саюза тэатральных дзеячаў Алексей Дудараў. Для мужчын, якія ўваходзілі ў наша журы, была вельмі складаная сітуацыя і жыццё пры рабоце. Намінавалася вельмі багата таленавітых актрыс. Але мы яшчэ сабе больш складаным жыццё зрабілі. Па рашэнню журы аж 4 номінанткі яшчэ ўвайшлі ў гэты. І таго атрымалася аж 14. А прэмія, як вы самі разумееце, адна. Таму не зачніце, калі ласка, калі я буду зачытваць номінантак. У номінацыі на лепшая жаночая роль у спектаклі тэатра драма прадстаўлены Людмила Корхова у ролі Лизаветы I у спектаклі «Ваша сестра и полонница» Гомельский драмтэатр. Вера Полякова у ролі Шифры у спектаклі «Шлюбная домова». Наталья Колокустова у ролі Элиды у спектаклі «Жанчына мора». Людмила Сидоркевич у ролі Марыны у спектаклі «Синдром Медеи». Тамара Муженко у ролі Миропии Мурзавецкой у спектаклі «Ваўкі и овечки». Татьяна Чардынца у ролі Веронікі у спектаклі «Вероніка вырашае памерці». Наталья Качаткова у ролі Эльзы у спектаклі «Зямля Эльзы». Святлана Аникей за выкананне 8 жаночых роляў у спектаклі «Градзева прудок». Юлия Ладик за галоўную ролю ў спектаклі «Ліпень» Магілёўскі абласны драмтэатр. Алена Геранок у ролі Еўлампіі Купавіной у спектаклі «Ваўкі и овечки». Валерия Орланова у роли Глафиры Алексеевны у спектакле «Ваўкі и овечки». Алиса Аучинник у роли Ирины у спектакле «Три сестры» драматычны тэатр беларускай армии. Зоя Белохвостик у роли Ганны Андреевны у спектакле «Ревизор». Юльяна Михневич у роли Маці у спектакле «Опиум» Центр візуальных і выканальных мастацтваў «Арте Корпорейшн». Я усіх гэтых цудоўных, прыгожых, таленавітых актрыс віншую. Яны пераможцы. Усе 14. А зараз Тацяна Рагоровна Мархель зробіць інтрыгуючую паузу і абвесціць пераможцу. Лепшую з лепшых. Так, ведаеце, заўсёды там хваляваліся такім, ну там, а вот я пачынаю хвалявацца вот так. Как-то не смешно.
Ну, можешь уявить, сколько я буду иметь, ну так, буду иметь. Что вы будете? Лауреатом конкурсу у номинации «Найлепшая жаночая роль» у спектакле театра драмы становится Юлиана Михневич за роль матери. Вот так. Дякую. Дозвольте ваши аплодисменты и крики «Браво!» лечить оценкой работы журы. З мужчинами було трошки простей. Ми, здається, не вилучали нікого, їх усього тільки було 9. А членів журы, жанчин, 2. Так что на кожную жанчину, у тым ліку і Тетяна Григорівна, на кожную жанчину по 4 номинанты. Я прошу это уличить. Обвяшать можно? Коли ласка. Станислав Савостин у роли Элиха Борозовского в спектакле «Шлюбная домова». Руслан Чернецкий у роли Василя Мицкевича в спектакле «Подводники». Артем Курань у роли Андрея у спектакле «Опиум». Той же самый Артем Курань у роли доктора Рауса у спектакле «Карьера доктора Рауса». Анатолий Голуб у роли Михаила Лыняева у спектакле «Волки и овечки». Дмитрий Попченко у роли Эдипа у спектакле «Эдип». Александр Шокоплясов у роли Фабера у спектакле «451 по Фаренгейту». Виктор Манаев у роли Городничего в спектакле «Ревизор». Павел Харланчук-Южаков у роли Хлестакова в спектакле «Ревизор». Ну, вы его бачили только что. Паула Харланчука-Южакова. Коли ласка, Тетяна Григорівна. Ну, коли ласка, не дали похваляваться. Значит, лауреатом конкурсу у номинации «Найлепшая мужчинская роль» у спектакле театра драмы становится народный артист Беларуси Виктор Манаев за роль Городничего в спектакле «Ревизор». Дякую вялікі. Мне просто падабаецца жыць і працаваць у гэтым доме купалаўскім. Мне падабаецца быць артыстам. І ну, добра, што падабаецца яшчэ это тым, хто прыходзіць у тэатр. Это вялікае шчасце. Дякую. У номинации «Найлепшая работа сценографа в театре драмы» представлены спектакли Валентина Праўдзіна, спектакль «Кропки на часовой вощи», Могилевский областный театр драмы и комедии Дуніна Марцинкевича, Юрата Рачинскайте, спектакль «Жанчина мора», Татьяна Нарсисян, спектакль «Бетон», Кристина Баранова и молоденькая наша Катерина Шиманович представлена аж 2 працами. У спектакле «Радиопродок» «Купаловцы» и спектакль «Запалки» «Купаловцы» так само. Тетяна Григорівна робить інтригуючу паузу и обвещает переможцу. Лауреатом конкурсу у номинации «Найлепшая работа сценографа» у театре драмы становится Валентина Праўдзіна. Спектакль «Кропки на часовой вощи», режиссер Татьяна Троянович.
Могилевский областный театр драмы и комедии. Добрый вечер. Вялікі дзякуй за давер. Гэта сапраўды для мяне вельмі вялікі гонар знаходзіцца зараз тут на гэтай сцэне. І таксама вялікі дзякуй усёй творчай і вытворчай групе, якая працавала на гэтым спектаклем. Дзякуй вам. Дзякуй. Шановныя калегі, усіх зноў надыходзячымі святамі, з Новым годам, з нараджэннем Христовым. Дай Бог, каб ён нас ніколі не пакідаў ні ў горы, ні ў радасці, а ў радасці асабліва. Яшчэ раз падкрэсліваю усіх, каго я тут пачытаў, гэта пераможцы. Са святам! Со святом. Вось я пастаяла на купалаўскай сцэне. Дзякуй вялікі. Для абвяшчэння вынікаў у намінацыях секцыі тэатра драмы на сцэну запрашаюцца. Член журы секцыі тэатра драмы, рэжысёр-пастаноўшчык Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Максіма Горкага, заслужаны дзеяч мастацтва Рэспублікі Беларусь Валянціна Яранькова. І член журы секцыі тэатра драмы, дэкан тэатральнага факультэта Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў, прафесар, заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь, лаўрэат спецыяльнай прэміі прэзідэнта Рэспублікі Беларусь Уладзімір Мішчанчук. Позвольте мне поздравить и номинантов, и лауреатов, которые сегодня стояли на этой сцене и заслуженно за свой труд, за свое творчество получили высокую награду. Спасибо вам, творите. Я думаю, что у нас еще все впереди. Валентина Ригоровна, я долучаюсь до ваших слов. Вы ведаете, я вот гляжу на эту люстру, шкляную, хрустальную, крышталёвую. Думаю, зараз яна пачне капаць. З яе пачне капаць, таму што тут сабралася сузор'е талентаў. Такіх талентаў нашай краіны сабраць у адзін дзень разам столькі, это просто подзвіг нейкі. Шановныя сябры, вось ідучы сюды, я падумаў пра наш тэатр, увогуле пра тэатр Беларусі. Я яго для сябе асабіста параўноўваю з барометрам. А вось нашу дзяржаву, нашу радзіму, нашу Беларусь параўноўваю субмарынай у сусветнай прасторы. І вось гэты барометр, якім з'яўляецца наш тэатр, хацелася б, каб заўсёды паказваў на пагоду, на добрую пагоду ў нашым жыцці, на тую гуманнасць, якая ёсць у нашай дзяржаве, на тую духоўнасць, якая ёсць у нашай дзяржаве, на тую культуру, у якім стане яна знаходзіцца, на тыя адносіны да чалавека, яго асобы, якія ёсць у нашай дзяржаве, да нашай спадчыны, якая ёсць у нашай дзяржавы, на нашай субмарыне. Разумееце, мне здаецца, што тэатр зараз, наш беларускі тэатр знаходзіцца у пошуку. У такім, ведаеце, без творчага пошуку няма сапраўднага мастацтва. І вось вынікі гэтага пошуку мы сёння бачым на гэтай пляцоўцы, у нашых музычных тэатраў, у нашых лялечных тэатраў, у нашых антрепрыз рознага накірунку, у нашых тэатрах акадэмічных. Шкада, што толькі вось акадэмічны тэатр Якуба Коласа нічога не прывёз, не паказаў, яны неяк так у баку засталіся. Але ж тое, што зроблена, тое, што робіцца на сённяшні дзень, гэта не тое, што павінна успакойваць нас. Не. Мы павінны жыць у стане непакою за наша будучае ў нашым тэатры. І мы гэта робім.
І мы гэта робім. Калі чалавек ужо супакойваецца, ну і што, ўжо все так добра, так гладка, няма на што звярнуць увагі. Не, у нас гэта не так, не так. І таму мне хочацца сёння сапраўды пажадаць усім творцам несупакоенасці у тых творчых пошуках да вялікага мастацтва. І зараз мы паглядзім, хто у нас вось у нашых номінацыях нам давераны вялікі гонар, таксама, як сказала Тацяна Рыгоровна, пастаяць на гэтай сцэне. І таму я з вялікім задавальненнем хачу зачытаць, хто у першай номінацыі найлепшая работа рэжысёра ў спектаклі драмы. Прадстаўлены Татьяна Траянович, спектакль «Кропки на часовой восі», Могилевский областный театр драмы Дуніна Марцинкевича, Саулюс Варнас, спектакль «Жанчына мора», Могилевский областный драматичный театр, Александр Марченко, спектакль «Опиум», Центр визуальных и выканальніцкіх мастацтваў «Арт Корпорейшн», Катерина Аверкова, спектакль «Синдром Медеи», Республиканский театр белорусской драматургии, Виталь Кравченко, спектакль «Метод», Гомельский, городский молодежный театр, Миколай Пинигин, спектакль «Ревизор», Национальный академичный театр имя Янки Купалы. Итак, лауреат конкурсу номинации «Найлепшая работа режиссера» у спектакле театра драмы становится заслуженный деяч мастацтв Республики Беларусь Миколай Пинигин, спектакль «Ревизор». Вы разумеете, сябры, якая у мяне адказная миссия лепшаму рэжысёру ў нашай краіне уручыць вось гэты прыз. Миколай Миколаевич, я вельмі рады, што вы наш выхаванец, што вы наш выкладчык. Я вельмі рады за тое, што вы робіце і зрабілі і будзеце рабіць на акадэмічнай сцэне першага тэатра ў нашай краіне. Дзякую вам. Это по блату, тому что на нашей сцене все отбывается. Дякую. По блату, по блату. Не кажите. У номинации «Найлепшы спектакль театра драмы малой формы» представлены спектакли «Смех у темры» Владимир Набоков, Могилевский областный драматичный театр, «Опиум» Виталь Королёв, Центр визуальных и выканальніцкіх мастацтваў «Арт Корпорейшн», «Метод» Жальдзи Гальцеран, Гомельский городский молодежный театр, «Человек с Подольска» Дмитрий Данилов, Белорусский державный молодежный театр, «Радио Прудок» Андрусь Горват, Национальный академичный театр имя Янки Купалы. Лепшим у этой номинации Валентина, не тягни. Ну, надо же подержать паузу. Ты же понимаешь, как это все волнительно для тех, кто сидит там. Лауреатом конкурсу номинации «Найлепший спектакль театра драмы малой формы» становится спектакль «Метод». Режиссер Виталь Кравченко. Хочу сказать, что Виталь Кравченко двойчы вучыўся ў нашай акадэміі. Спачатку вучыўся у народнага артыста нашай дзяржавы Валерия Миколаевича Раевскага і Варанецкага, Фамы Сильвестровича, заслуженага артыста Беларусі, якія былі ў яго выкладчыкамі. А потым ужо рэжысуру на рэжысёра ён вучыўся у Миколая Миколаевича Пинигина. І сёння на гэтай сцэне яны і бацька, і сынок атрымліваюць вышэйшую ўзнагароду. Дзякуй ім, дзякуй. Я хочу сказать великий дякую директорці Гомельского городского молодежного театра Алене Моставенко, дякуючи якой гэты спектакль адбыўся, і дзякуючы якому
мы сегодня находимся на этой сцене. Так само хочу сказать великий дякую усей трупе Гомельского городского молодежного театра и, натурально, своему наставнику за профессию, без якой меня сегодня на этой сцене так само не было. Як бы не было, магчыма, и директорки Гомельского городского молодежного театра Лены Моставенко. Дякую великий. Ну и апошняе. У номинации «Найлепшы спектакль театра драмы» представлены спектакли «Три сестры», квест паводле Антона Чехова, драматычны театр беларускай армии, «Кропки на часовой восі» Дмитрия Богославского, Могилевский областный драматычный театр драмы и комедии Дуніна Марцинкевича, «Жанчына мора» Генрик Ипсен, Могилевский областный драматычный театр, «Синдром Медеи» Юлия Чернявская, Республиканский театр белорусской драматургии, «Дети Ванюшина» Сергей Найденов, Белорусский державный молодежный театр, «Ревизор» Миколай Гоголь, Национальный академичный театр имя Янки Купалы, «Ваўки и овечки» Александр Островский, театр-студия киноактера Национальной киностудии «Беларусь-фильм». Итак, Валентина главная Регоровна. интрига нашего праздника. Лауреатом конкурсу у номинации «Найлепший спектакль театра драмы» становится спектакль «Ревизор». Михаил Гоголь, режиссер Николай Пенигин, Национальный академичный театр имя Янки Купалы. А вось гэта ўзнагарода, вы ж цудоўна се ведаеце, тэатр – это коллективная праца. Артисты, сценограф, ну, режиссер, все, кто спричинился до спектакля, все наши цехи, всех віншую, потому что это коллективная праца. Дякую всем, дякую журі и с нашим профессийным святом всех. Дякую. Няхай жыве Белорусский академичный театр имя Янки Купалы. Ой, дорожка моя, дорожка Божия. Ой, никто по той дорожце да не хаживая. Ой, никто по той дорожце да не хаживая. Ой, дорожка моя, дорожка Божия. Прайшлі да тры ангавалы, што вялі яны душу грэшнаваю. Ой, што жа ты, душа, міма раю прайшла. Ой, чым жа ты, душа, провинила в очах, ці за скупостью, ці за глупостью, ці вянец разрушил, ці судьбу загубил.
пещеру траю, стоїть дерева, стоїть дерева, купоросовая, як на том на древе, птички райские, голосочки у их серафимские, голосочки у их серафимские, пяют песни яны херувимские. Ой, у нашему раю жить весело, жить весело, только некому. Дякую. Для ўручэння прэміі у номінацыі за ўклад у развіццё тэатральнага мастацтва на сцэну запрашаюцца рэктар Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі, член Савета Рэспублікі Кацярына Дулава і першы намеснік міністра культуры Рэспублікі Беларусь Наталья Карчэўская. Добрый вечер. Хочу всіх павіншаваць з гэтым святам. Усіх тых, хто служыць тэатру, хто ходзіць у тэатры, хто піша аб ім. Ну, я разумею, што ўжо цырымонія зацягнулася, і таму мы з Екатеринай Миколаевной адразу перейдем да номінацыі. Прызам 5-го рэспубліканскага конкурсу тэатральнага мастацтва «Нацыянальная тэатральная прэмія» ў номінацыі «За ўклад у развіццё тэатральнага мастацтва Беларусі» узнагароджваецца дырэктар установы Магілёўскі абласны драматычны тэатр Андрей Новікаў. Спасибо. Вы знаете, Иосиф Бродский писал, жить просто. Надо только понимать, что есть люди лучше тебя. Это облегчает жизнь. Я прекрасно понимаю, что большинство из тех, кто могут получить сегодня эту награду, лучше меня, поэтому мне очень легко ее принимать. Спасибо. Вядома, я хочу шмат чаго. Павел, наш святочны вечар падыходзіць да завяршэння. Я хочу, каб наша справа толькі квітнела. Я хочу, каб яна атрымлівала вартую ўзнагароду і не толькі шчодрымі апладысментамі гледачоў. Я хочу, каб творчы пошук заўсёды прыносіў толькі натхненне, толькі задавальненне. А я хочу бачыць на вуліцах больш прыгожых і усмешлівых людзей, вось як у гэтай зале. А я хочу, каб пасля кожнага спектакля каляровая палітра жыцця набывала безліч новых адценняў.
Ну, каб жыццё было яскравым. І не істотна насамрэч, які від тэатра альбо якімі сродкамі ён уздзейнічае на гледача. Галоўнае, што ён абуджае ягонае сэрца. А гэта было, ёсць і будзе асноўнай традыцыяй нашага беларускага тэатра. Традыцыя, якая засталася нам ад нашых папярэднікаў. Церемонія 5-го республиканского конкурсу. Национальная театральная премия 2018 года. Скончена. Віншуем усіх сёлетных пераможцаў. Вялікі дзякуй усім майстрам сцэны. Мы выказваем шчырую падзяку усім службам Купалаўскага тэатра за то, што яны ўжо ў 3-й раз робяць усё, каб гэтае свята атрымалася. Вядучыя Павел Кавланчук, Марта Голубева, Валентина Карцуева. До сустрэчы на новой тэатральнай прэміі. Як вы заўважылі, мы гэта ўжо даўно зрабілі і прапануем вам да нас далучацца. Давайте чокнемся! Давайте.